это вельмі шкодны варыянт для Беларусі. Беларусі не будзе. Не будзе як дзяржавы. Тут будзе Расія, все. Яна будзе знішчана. І не будзе Украіны. Гэта то, што я кажу некаторым, якія людзі не думалі, ім можа здаецца, это неверагодна, это нейкія фантазіі, ніякія гэта не фантазіі, панове. Мы ўжо бачылі, на што здольны Маскаль. Хто это думаў, што ў 22-м годзе яны нападаюць на Украіну? Хто думаў, што будзе такая вайна? І што гарады будуць проста сціраць з аблічча зямлі? Ну і потым я прасіў бы, той, хто мяне слухае, адносіцца да маіх слоў сур'ёзна. Я маю вялікі палітычны вопыт, які рэальны, таму што ёсць гістарычныя заваёвы. І незалежнасць, і камуністаў разбілі у Беларусі, і абнародавалі злачынства НКВД, адкрылі магілы расстрэляных. Шмат што зроблена. І гэта ўсё у барацьбе вось з Расіяй, з гэтымі людзьмі, якіх добра мы ведаем, як яны думаюць, якая іх ментальнасць і што ў іх у мазгах. У 96-м годзе, калі Лукашенко прывялі Лукашенку да ўлады, ён стварыў каманду расстрэльную і першым чынам даў загад, павінен быў забіты я. Мяне папярэдзілі. Людзі, дарэчы, амаль што з яго асяроддзя. Я першая павінна была быць, як кажуць, ахвяра забойства. Я выехаў на Украіну разам. Я ў вельмі добрых адносінах з Чорнавілам, мы сябравалі, з Рухам. Я выехаў туды. Лукашенко потым паспеў забіць яшчэ 3 чалавек, свайго там міністра, генерала, потым забіў Ганчара, палітыка, забіў там яшчэ аднаго Красоўскага. Ну, потым прыйшлося эту справу прыпыніць, таму што это стаў вялікі міжнародны скандал. Але, ну, сэнс які, людзі ўжо не жывуць. Вот. Я жыву. Так вот, калі я прыехаў у Кіеў, і тады я даваў інтэрв'ю вельмі хорошаму украінцу, такі Кінджер. Ён, здаецца, са Львова, і ён быў дэпутатам. І мы гаварылі аб будучыні Украіны. І я тады сказаў, што, паслухайце, тое, што зараз робіць Расія, то, што яны робяць з Лукашэнкам, разбивают русский бокал, там, бокал русской водки, это все, коли они робили, это, как кажется, заключение этого союза. Это вельми небяспечна и для Беларуси, и для Украины. Потому что яны заключаць военное пагадненне, яны будуць рабіць супольныя военные маневры ў Беларусі, яны будуць гаварыць о павядзенні ядзернай зброі на Беларусь, і яны нападуць на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Гэта ўсё было Кінджеру сказана, і ён это ўсё запісаў. І гэта інтэрв'ю выстаўлена зараз у сеціве? Можаце глядзець, і дакладна тымі словамі, якія я говорю. Не таму, тут няма ніякай містыкі. Я не прарок, я не містык. Я добра ведаю Маскаля, ведаю, як яны думаюць, якая іхная палітыка, якая іхная гісторыя, на што яны здольныя, я бачу іх наскрозь. І таму тую палітыку, якую яны тады рабілі, я папярэдзіў, будзе так. Будзе так. І так здарылася. Ну, таму, ну, тое, што мы гаворым з вами зараз, это вельмі сур'ёзна. Зенон Станіславович, я магу у вас спытацца вашага меркавання, вот это працяглая камандзіроўка Лукашэнкі, ну, было выкарыстанае слово працяглае. Ён, вы думаеце, выключна вось там у Крэмль паляцеў? Ці тут нейкі іншы план? Многія думаюць, што, магчыма, это ўжо ёсць момант эвакуацыі перад эскалацыяй у Беларусі. Не, ну это глупасць. Ён з Пуціным. Ён у Пуціна. А чаму доўга? Чаму працяглы час? Праблема такая. Праблема. На якім-небудзь валагамі, значыцца, з папамі, містыкай? Там это сур'ёзнае пытанне. Это, для Пуціна это пытанне ўжывання ядзернай зброі. І таму ім трэба, можа, апрацаваць Лукашэнку псіхалагічна, адпаведна, ўсё. Вот, і прадумаць. Тут руская палітыка, нават эта гэбоўская, она даволі рацыянальная. Это сур'ёзны праціўнік. Каварны, безжаласны, ніякай маралі, ніякай эмпатыі, нічога. Ён адкрыта сказаў, што ён хоча вас знішчыць.
Таму ніякіх ілюзій не павінна быць. Трэба адносіцца да этого сур'ёзна. Вот. Таму тут я думаю, што маскоўцы зараз абмяркоўваюць гэта важнае пытанне. Магчыма, яны тут цяжка сказаць, таму што не думаю, што не адразу самі будуць рабіць правакацыю. Яны чакаюць, як павядуць сябе ўкраінцы. І тады ім зусім лёгка будзе. Калі, скажем, вот эта сітуацыя пачалася б так, што, допустим, украінцы не разабраліся, зрабілі б удар па гэтых ретранслятарах, то па міжнароднаму праву гэта агрэсія. Краіна выступае як агрэсар, і нікуды не дзенешся. Это агрэсія. Вот. Можа быць, рускія чакаюць, што украінцы такое зробяць. А можа быць, яны хочуць сваю агентуру там задзейнічаць, каб паўплываць, каб украінцы так зрабілі. Цяжка сказаць, але гэта пытанне ні адной гадзіны, ні адной мінуты. Таму Лукашенко выклікалі, таму што само пытанне сур'ёзнае. Вот. Я думаю, яны павінны, калі гатовіцца такая рэч, то не павінны абгаварыць, якія ж будуць вынікі. Разумееце? Это абавязкова яны павінны думаць. І таму павінны абгаварыць усё, у тым ліку, можа, і свае фінансы. Всё это так. Вот. Таму гэта доўгая сітуацыя. Ось якую мы побачым праз пару дзён ён вернецца, будзем бачыць, што яны там прыдумалі. Я думаю, пакуль што нічога не будзе, будзе цішына. Вось, можа будуць нейкія там заявы. Не думаю, што з боку краіны будуць нейкія новыя памылкі, спадзяюся, не. Вот. Но але потым сітуацыя будзе напружаная, таму што рускія пастараюцца гэта скарыстаць.